Яблочки узял, пирожок узял, грибочки поклал. А мед не забыл? О, мед! А як же без яго? О, привітання, сябры. А мы збираем нашего топу у адпачынак. Дакладней у спячку. Медведя всю зиму спять, а топа вось весной вырашу. А давай почекаем наступную зиму, а? Не уговаривай, Тёмочка, я зимой не могу. Чаму? У мяне шмат спраў. Я ў снежкі гуляю, на санках катаюся, снегавіка ляплю. А яшчэ сёння самы падыходзячы дзень, каб у спячку адправіцца. Які такі дзень сёння асаблівы для спячкі, я не ведаю. Сёння міжнародны дзень сну. І таму ты вырашыў яго так адзначыць? Вырашыў. І наогул, Тёмочка, калі ты дапамагаеш сябру, дапамагай. А калі не хочаш, дык ідзі адсюль. Так, ежу сабраў, каб не прагаладацца. Так. А ты мне адкажы, топа, навошта ты набраў столькі ежы? Медведь жа ўсю зіму абыходзіцца без ягі, а? Ага, а потым худым становіцца і ледь лапы цягне. А я так не хачу. Ось, усё. Моя спячка пачынаецца. Не перашкаджаць. Ой, добра, кладзіся зручней і закрывай вочки. Закрыў, але чамусьці не спіцца. А я чуў, каб хутчэй заснуць, трэба глыбока дыхаць. Давай паспрабуем. Давай. Ну як? Ніяк. Не хочуць мае вочки засынаць. А ты на вуліцы сёння гуляў? Свежым паветрам дыхаў? Я ведаю, што свежае паветра таксама спрыяе добраму сну. Не гуляў і не дыхаў. Да спячкі рыхтаваўся. Тады давай адкрыем акно і запусцім свежае паветра ў наш пакой. Добрая ідэя. Бяжы да акна. Ага, я хутенька. Ой, можа, калі і свежым паветрам надыхаюся, адразу засну. Ну як, засынай? Ой, не, пакуль. Ой. Прывітанне, мае даражэнькі. А чаму у нас так холодна? Ты топа хоча, але не можа заснуць. А таму мы, феечка, вырашылі ўпусціць сюды свежае паветра. Гавораць, што ў холадзе спіцца лепей. Ага. Тэмпература ў памяшканні павінна быць 18 градусаў. А колькі ў нас? Колькі ў нас? А ў нас 14. Ой, вядома ж, на вуліцы ж холодна. Калі вы праветрываеце памяшканне, трэба выйсці з яго ці цёпла апрануцца. Апшхівай! Ой, так і захварэць можна. Ой, хутенька зачыняйце акно. Ага, я мігам. Ой, мне нельга хварэць. Хто мяне ў спячцы лячыць будзе? А доўга ты вырашыў так адпачываць? Ну, пакуль не ведаю. Месяц ці два. Ну, пакуль прыпасы не скончацца. Ой. Зразумела. Топачка, а можа не трэба ніякай спячкі? Мы будзем без цябе сумаваць. Трэба? Я так вырашыў. Слова сабе даў, што сёння у дзень сну пачнецца мая спячка. Ага, а як жа заўтра зоапарк? Прыйдзецца без цябе ісці. І тэатр на паслязаўтра запланаваны. Шчыра кажучы, пра іх я і забыўся. А тады я прапаную табе міні-спячку. А што гэта за міні-спячка такая? А, Цёма мае на ўвазе звычайны сон, калі дзеткі вечарам кладуцца ў свае ложачкі і бачаць прыемныя сны. Ну так, а потым бадзёрымі і адпачыўшымі ідуць у садок ці ў школу. А гэта таксама можна назваць спячкай, феечка? Ну, вядома. Добра тады, угаварылі. Застаюся з вамі. Цудоўна. Ну і ўсё ж такі, ну калі не можаш заснуць, што рабіць? У мяне такое бывае, вот круціся з боку на бок, круціся, якая там бадзёрасць.
Сябры мої, каб добра сябе адчуваць, трэба спаць не менш 8 гадзін. А правда, что немаўляты амаль цэлы дзень могуць праспаць? Так, а жирафи спять усяго 10 хвилин, але кожную гадзіну. Ой, яны спяць, а я іншы раз не магу. Ось як сёння. Спрабаваў, і ніяк. А можа, распарадак дня змяніўся? Ня-а. Фечка, а можа ёсць якая чароўная пілюля? Што ты, Тёмачка, ніякіх пілюль дзеткам. Я прапаную выпіць цёплага малачка. А калі наесціся на ноч, тады сон хутчэй прыйдзе. Сябры мае, запомніце, вячэра павінна быць лёгкай і за 3 гадзіны да сну. А яшчэ ёсць гульня, якая дапаможа дзеткам заснуць. А давайте ў яе пагуляем. Давайте. Добра, давайте пагуляем. Вы павінны ўбачыць усе колеры вясёлкі. Як гэта? Вясёлкі няма, а нам трэба ўбачыць яе колеры. Правильно, вам трэба іх уявіць. Уладкоўвайцеся на падушачкі, вось так, заплюшчыце вочкі. Жоўты колер. Што вы ўяўляеце з жоўтага колеру? Сонейка. Лімон. Так, малайцы, а зараз блакітны колер. Неба. Рака. А зараз зялёны. Трава. Огурок. Такі хрум-хрум-хрум. Заснуць ад такой гульні немагчыма. Толькі калі будзеш адзін у пакоі. Ну, добра, заплюшчыце вочкі. Тады паспрабуйце ўявіць прыгожае возера. Вы плывяце на лодцы. Вам хочацца спаць. Ой. Што здарылася? Я амаль заснуў. У маім возеры апынуўся страшэнны кракадзіл. Што ты, Тёмачка, ніякіх кракадзілаў, толькі пазітыўныя думкі і ўяўленні. Фечка, а пазітыўны мульцік таксама спрыяе сну. А давайте гэта і праверым. Давайте. Пакуль мы глядзелі мультфільм, наша Тёма з Топам заснулі. Не будзем ім перашкаджаць. І вам, мае даражэнькі, самых цудоўных, самых чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.